64 дня с момента, как не стало моего единственного сына Бондаренко Романа. 64 дня отказа в возбуждении уголовного дела, в проведении экспертиз, в ознакомлении с результатами проверки. Все все видели, все все поняли. Насколько это очевидная борьба добра со злом, что я нигде не видел настолько очевидного вот этого распределения, что точно добро на 100%, что точно зло. Целая отрасль уходит в тень, жулики уходят в тень, и мы на это спокойно смотрим. Жесточайшее наказание. Адмысловымі указамі Лукашэнкі структуры Алексіна атрымалі шэраг эксклюзіўных прывілеяў на гандаль, вялізныя льготы на імпарт і лагістычныя перавозкі. Таксама праз непразрыстую працэдуру закупу Алексін стаў канчатковым бенефіцыярам нацыянальнай сістэмы сачэння. Яшчэ сярод яго актываў МТ-банк, два гіганцкія свінакомплексы Велісміт і піваварня ў Латвіі. Ну і вядома ж тытунь. Цыгарэты гэтай фабрыкі, нагадаем, лідары сярод тытунёвай кантрабанды ў шэрагу краінаў Еўразвязу і ў Расіі. Пры гэтым, нагадаем, Лукашэнка прызначыў алексінаўскую кампанію кантралёрам за кантрабандай. Многія задаваліся пытаннем, чаму ж гэты спрут кармленняў не патрапіў пад санкцыі Еўразвязу. Адна з версій, якія гучалі ў СМІ, гэта, напрыклад, тое, што алексінаўскаму МТ-банку магчыма дазволілі завершыць здзелку па выкупе ідэя банка ў польскай кампаніі Getin Holdings. Алексін жа, як выявіла наше расследаванне, скарыстаўся гэтай тэрміноўкай для таго, каб вывесці максімальна кавалкі сваёй бізнес-імперыі з-пад магчымага санкцыйнага ўдару. У прыватнасці, прапісаўшы свае фірмы на жонку, дзяцей, на супрацоўнікаў свайго рэстарана, на супрацоўнікаў бізнес-партнёраў. Гэтым жа цяпер займаецца і Мікалай Верабей, партнёр Алексіна па Бревіна Груп. Я жена Игоря Лосика, который уже 39 дней держит голодовку. Сейчас Игорю очень непросто. У него скачет давление и кружится голова. А сегодня его перевели в новую камеру с видеонаблюдением. Видимо, кто-то не верит, что Игорь голодает уже столько дней и хочет убедиться в этом лично. Столько человек признаны политзаключенными в Беларуси на момент записи этого видео? А сколько их будет к моменту его публикации? Сколько их прямо сейчас, в момент, когда вы его смотрите? Наверняка больше. Вы сюда от ОМОНовцев прибежали? А? Боитесь их? Сейчас нам дали адреса, будем отрабатывать. Три девушки золотики шли, походу, сдержали. We would also like to invite the Security Council to analyze the brutal action of the illegitimate regime of Lukashenko inside and outside of Belarus. Killings, tortures, concentration camps, disappearance, etc. In the context of the definition of the state terrorism, which might at a later stage be referred to the International Criminal Court. There is no one case opened. Is it law or law violation? Дай владыку покой, Господи, Ларету. И отцу Федору долгой жизни, что рубашку шил. Фу.